Сляпы паэт дажывае жыццё ў Вільні, горадзе, у якім паветра мае гісторыю. Ён прачынаецца, прыгадвае галасы дрэваў, дакранаецца да ценяў, ідзе па калідоры на кухню, гатуе каву, вяртаецца з ёй у пакойчык, бярэ адну з нялічаных кнігаў, што прыгожа і з гатовасцю стаяць на паліцах, сядае ў фатэлю, адкрывае на выпадковай старонцы і ўглядаецца ў верш пра тое, што лепш не бачыць, як час за вокнамі глытае пыл чалавечы. Капитан, отгоните машину. Просто сами. Не создавайте инцидент. Всё, раз, два, три, народ. Погнали. Раз, два, три. Температуру вниз опускаем. Хорошо, потому что это мы. Это мы не Да, в офис, погнали его в офис. В офис его. В офис его, в тепло надо. Быстро, вперед, вперед. Вперед! Три. Все, пошли, под руки, пошли. Ну так дали по голове, ты же мужик. Ты же мужик, чего ты прибежал, рыдаешь в этой больнице? Ну что дали по голове? Ну и что? Позор! Они еще хотели быть президентами. Какой ты президент, если тебе по морде дали, и ты вопишь на весь мир? Чего ты вопишь? Какой же ты президент? Ты же должен терпеть. Зараз мы знаходзімся на Менскай узвышанасці. Гэты музей, ён так размешчаны, што паўтарае мапу Беларусі. Мы зараз знаходзімся ў самым-самым цэнтры. Я з пэўнай іроніяй стаўлюся да таго, што менавіта тут, у цэнтры Полацка, знайшоўся геаграфічны цэнтр Европы. Тым больш, што мне даводзілася бываць у цэнтрах Европы ў некалькіх краінах. Але разам з тым мне сімпатычнае імкненне полацкіх уладаў знайсці цэнтр менавіта тут. Гэта таксама сведчанне своеасаблівае прыцягнення да Европы, сведчанне таго, што мы, беларусы, еўрапейскі народ. 4 часа, 4 часа под утро, на все голоса, во все небеса сыграли побудку. А мы все живем, в тумансе плывем, в той жизни, как будто на белом свадебном платье твоем. Ці не маглі б вы нам прачытаць які-небудзь вершык па-беларуску ці па-руску? А можно я поздравлю всех ветеранов? Не, нам вершык надо, мы уже Вершык, Пра паэзію. Так. Вершык. И вот придумайте. Растерялась. День Победы песню только. Спеть. Натощак не поется. А заранее вы у нас спросили, как чуть-чуть позже. Ще після гуляння. А так. Каб за светла жыць у шчасці, трэба красці, красці, красці. Беларускія вершы. А я бачу шэрую сабаку, якая ідзе на барадзе. Казалось, дал бы ей. Ну, вы знаете дальше, наверное, продолжение. Вершы я пачала пісаць яшчэ, мабыць, гады ў 2. Адзін з вершаў запісала моя мама. Я потым яго пераклала на беларускую мову. Гэта вершык такі. Відавочна бачыцца, слыхавушна чуецца, векапомна помніцца, адпаведна ведаецца. Але ж я же ж несумнеўна за сабой сама сабой. Чуеш, відавочнае. Вось нешта падобнае было, але па-руску. Я пачынала, вядома ж, па-руску пісаць вершы, бо наогул трэба прызнацца, што шмат людзей у нас пачынаюць размаўляць і думаць па-руску. Вось, і я не выключэнне. Завелись голуби. Живу я тут, в этом доме, перегнавшись давно. Так, прилетали зредку, а тут нейк они уже постоянно стали в этом годе, этой весной. Нават возникла задума верша одна в связи с этим написать. Кстати, что-то за прикмета такая, что-то за знак глубинам. Починаем, так? Так. Пимен Панченко. Верш «Равноправие дрэў». Пора подумать про равноправие дрэў. Даволі подглядывать, як горнецца тонкая рабіна да самаўпэўненага дуба. Не кляніцеся у каханні да белай бярозы, вы даўно яе здрадзілі. Нож у белыя грудзі яе ўсадзілі, каб толькі напіцца яе свежай вясновай крыві. Гэта вам бы было мала. Вы перарэзалі ёй сухажылле, кінулі ў прагную печ, каб яе апошнім гарачым дыханнем пагрэць свой стары рыматуз. И, по сути дела, белорусский язык не является в полном смысле это слово государственным. Лукашенко сделал вторым еще русский язык. Так вот тогда вон 27-й год, видите, был, значит, так, ну, герб, вот, в основном герб, значит, был, значит, 4 языка было белорусских. Белорусский, русский, еврейский, польский. Теперь один русский. Напрыканцы 80-х гадоў мы практычна ведалі ўсіх у Беларусі, большасць, хто карыстаецца беларускай мовай. Я ніколі не забуду адзін выпадак. Гэта адбылося в Ушачах, і мы з маімі сябрамі зайшлі ў мясцовую кнігарню і размаўлялі па-беларуску. І вот эта гандлярка, якая кнігамі гандлюе, пачула, што мы размаўляем па-беларуску, падышла до нас і сказала: «Ребята, вы, наверное, с Минску». То есть для іх разумення, што мы гаворым па-беларуску, это некая элітарнасць. То есть мы не з вёскі, не з суседняй прыехалі, яшчэ аднекуль, а мы гаворым на чыстай беларускай мове, значит, мы нейкія інтэлігенты, значит, мы прыехалі са сталіцы. Вот гэта ўжо ёсць такое, да. Это новая конституция новой Беларуси. Она не могла не быть за этим шклом на этой полиции по той простой причине, что я, будучи депутатом Верховного Совета Республики Беларусь, 91-96 годы, з'яўляўся членом Конституцыйнай камісіі. Тады мы былі поўныя веры, романтычнае захапленне, да, надзей, спадзявання, што вот мы, беларусы, станем счастливой нацией, счастливым народом. Эта конституция была изменена принципова. Прыватнасці тыя артыкулы, якія адносяцца да раздзела о прэзідэнце Рэспублікі Беларусь. Заступаючы на пасаду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, урачыста клянуся верна служыць народу Рэспублікі Беларусь, паважаць і ахоўваць правы і свабоды чалавека і грамадзяніна і добрасумленна выконваць ускладзеныя на мяне высокія абавязкі. Верш майго сына Богдана Орлова. Выбег ты з шэраг туманаў, спыніўся, фыркаючы, ды азіраючы наваколля, нібы шукаючы дзікім паглядам таго, хто павінен сядзець на табе, ды у бокі балюча прышпорваць. Са спалоханай радасцю уцягваеш тыноздрамі водар крыві, няўжо вольны я, думаеш? Сяброўская куля, з варожыя стрэльбы, нарэшце дала мне свабоду. Так проста. Заіржаў, ды шалёным галёпам ты знік у тумане лесу начнога. Конь без вершніка, Сімвал падманнай свабоды. На маю думку, адной з галоўных прычын таго, што здарылася, была слабая нацыянальная кансалідацыя беларусаў. Грамадства не было аб'яднанае адной ідэяй, адной марай пра будучыню. І цяпер у адзін і той самы час на адной і той самай зямлі існуюць як бы дзве Беларусі. У кожнай свая гісторыя, у кожнай сваё бачанне будучыні, у кожнай свая мова і свая сімволіка. Але існуе і заваёўвае пазіцыі тая беларуская, еўрапейская, дэмакратычная Беларусь, якая ўрэшце і пакідае нам гістарычную перспектыву, пакідае нам шлях, пакідае нам магчымасць вяртання ў дэмакратычную еўрапейскую сям'ю. Усім добры вечар. Дзякуй, што прыйшлі. Я хачу ўсім падзякаваць, хто мяне падтрымліваў у гэтыя нялёгкія часы. На жаль, мне забаронена, як бачыце, даваць інтэрв'ю. Добры вечар. Дзякуй, што прыйшлі. Дзякуй вам. Нет. Я толькі што тэлефанаваў жонцы Уладзіміра Някляева. Ён, наш выдатны паэт, павінен быў удзельнічаць абавязкова ў нашым фільме, але ён цяпер пад хатнім арыштам, бо ён быў на апошніх прэзідэнцкіх выбарах адным з кандыдатаў у прэзідэнты. Я хачу сказаць для тых, хто не ведае, што такое хатні арышт па-беларуску. Хатні арышт — гэта калі ты жывеш з жонкай у двухпакаёвай кватэры, і адзін з гэтых двух пакояў займаюць два ахоўнікі з КГБ. Ну, в принципе, правила простые, ничего сложного нет, но очень важно все соблюдать. Я зачитаю. Они займут эту комнату. Мою? Мою. Ну, ты хочешь, чтобы мою, чтобы они в моей постели? Пойдем. Інтэлігентам у Беларусі апошнім часам жыць вельмі цяжка. І не толькі таму, што цяжка матэрыяльна, а таму, што нашы многія чыноўнікі навязваюць людзям, а іх жа, даруйце, чыноўнікаў, то еще і слухаецца, такую думку, што беларуская культура, беларуская гісторыя, беларускае мастацтва, яны доўга не пражывуць, яны павінны адмерці. Ну а мы ж з гэтым не згодны, мы таму і жывём, што ёсць беларуская інтэлігенцыя, і мы лічым, што будзем жыць. Такая афіцыозна урачыстая музыка, я думаю, она недарэчы нам у нашай гаворцы. Move it, move it, move it, move it, move it, move it. You like to move it, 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 move it. You like to move it, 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 move it. You like to. Адчыніце ўсе дзверы, паламіце замкі, адпусціце ўсе душы на чатыры бакі, паляцелі ўсе душы, на чатыры бакі зачыніліся дзверы, і ржавеюць замкі. Я стаю на крыжы беларускіх дарог і не бачу дзвярэй, за якімі ёсць Бог. Верш «Скрыжаванне». Гэта мой верш. Мы зрабілі вялікі праект па сусветнай гісторыі, дзе я зрабіў кардынальную як бы змену кампазіцыйную. Мы зменшылі гісторыю вайны і дадалі в сусветную гісторыю больш гісторыі культуры. Таму што в подручниках по гісторыі в основном вот на этих тэрыторыях, ну, да и в свеце, все вывучаюць нейкіх дыктатараў, нейкіх забойцаў, нейкіх военноначальникаў. А я лічу, што трэба вывучаць мастакоў, вучоных, навуковыя адкрыцці, паэтычныя адкрыцці, што стварэнне, напрыклад, паэтычнай формы часам для культуры і цывілізацыі значна больш, чым нейкія там заваяванні чужых тэрыторый. Это Владимир Ильич Ленин. Ён не пісаў вершаў і, па-мойму, даволі кепска ставіўся. Але аднойчы яму спадабаўся верш савецкага паэта Владимира Маяковскага, які называ сатырычны верш пра заседавшиеся, які крытыкаваў бюракратычны апарат. Вось, ну, Ленінаў у нас вельмі шмат. У нас кожны горад у Беларусі — гэта горад Ленінаў, усе пра гэта ведаюць. Мне гэты Ленін сімпатычны тым, што ён чорны. Паэзія ўтварае мову. Паэзія — гэта кокан інфармацыі, менавіта моўнай, які ўтварае само валакно мовы. Так жыве мова, а калі жыве мова, жыве цэлы народ. Гэта вельмі патрэбная штука, паэзія вельмі важная. Мікола Бацюшкоў с большевицким напором и силой у бой за силос. У нас кожны вучастак — фронт будаўніцтва. Вось фронт жывёлагадоўлі кліча ў акопы. Не дадзім арміі жывёльнай пахіліцца. Узброем і падтрымаем сілоснымі копамі. Хай яшчэ ад смеху горбяцца. Для войн ямы, скажы ты нам. Так, для войны с бескормицей и кулацким сыканьем. Давайте, хлопцы, ударно, ды так, каб оппортунисты ў трэскі. Рамантуйся, чкарні і сіласа рэзкі. С большевицкой силой у бой за силос. Калі карова знізіць удой, дык за сілосным малыком атрымаеш сырадой першасортнае малако. Як сена апошняй жмені прыйдзе чарод. Сена заменіць пахучы чарод. А чарод-то не адстане, павер, сакавіты і смачны піскун аер. Калі ж яшчэ далучыцца асака, каровы і коні драпануць, скакаць. Эх! Нотка, хлопцы, ударно! Трэсні па апартунісцкіх трэсках! Рамантуйся, чкарні і сіласа рэзкі! А дэзертыраў, што пакідаюць траншеі, Што вылазяць з акопаў сілосных ям. Прыбоем гневу гальні ў каршэнь да ям ці ка ўсім чарцям. Гэты верш вельмі ўразіў мяне сваім авангардным гучаннем, сваёй авангарднай формай. Я не думала, што ў беларускай літаратуры ёсць нешта настолькі моцнае менавіта вось у гэтым кірунку. І я зразумела, што у прынцыпе магчыма рабіць гэта па-беларуску і варта рабіць. Беларуская паэзія, яна пакуль яшчэ вельмі не адкрытая, прычым не адкрытая не толькі для свету, але і для саміх беларусаў. Вось і, магчыма, ну, нашы паэты, пісьменнікі дасягнулі б і чагосьці большага, калі б не было ў іх такога вось комплексу, што, ну, раз яна не раскручаная, то нікому яна не патрэбная. У двары на вуліцы Каліноўскага для дзяцей паставілі шыбеніцу. Гэта праект, які мае назву «Чорна-белыя вершы». У ім самыя актуальныя, самыя лепшыя, самыя папулярныя беларускія паэты чытаюць свае вершы, і кожны з любой кропкі свету можа праглядзець гэты відэазапіс у сябе на кампутары. Мы параўноўваем дзеля смеху, што гэта такія сабе невялікія кінаролікі, якія здымалі для картатэкі ў свой час браты Люм'ер. У сувязі з гэтым яшчэ гэтае відэа чорна-белае. Гэта як прыбыццё поезда цягніка для беларускай паэзіі. Свет мультымедыа дакрануўся да беларускай літаратуры. Мы з сябрамі гэты праект прыдумалі і рэалізоўваем. Мамкі, нянькі грукаюць шыбінамі і крычаць ім: «Хутчэй да хаты!» І хвалююцца, хто з іх вырасце, баючыся вымавіць «шыбенікі». Ды, здаецца мне, лепей «шыбенікі». Так, я думаю, лепей «шыбенікі». Лепей, лепей дакладна «шыбенікі». Лепей «шыбенікі», чым каты. Это же, знаете, у некоторых спрашивают: а что вам лучше, ямб или хорей для ваших стихов? Калі нехта берется на это отказывать, я знаю, это графоман. Потому что, калі пишешь, ни про якія размеры не думаешь. Думаешь про тое, что у тебя ў душы ёсць, каб это неяк, ну, суметь зафиксировать и передать іншым. Ну, с праздником, конечно, с нашим святым праздником Победы, да. Ну, нам осталось разбираться, где то, ради чего деды побеждали, и то, от чего они бы плевались. Так что, да. Порохом пропах. Это праздник с сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. Этот День Победы пьянками пропах. Ёсць гарады, прыдуманыя Богам, ёсць гарады, прыдуманыя д'яблам. А хто цябе прыдумаў, горад мой? Хто сніў цябе такім, якім ніколі ты не прачнешся раніцай туманнай, каб у дзвіне памыць заспаны твар? Што снілася табе ў тваіх кашмарах і ў прыцемным бурштынавым бяссонні, і ў светлых снах, што спавівае сум? Хто з свечкай ішоў па гулкіх сутарэннях, палохаючы вусцішныя цені ўладыкаў звар'яцелых і цароў, хто летапіс твой скраў, крывёй палітай, хто расцягнуў тваю бібліятэку, звёз хто ў чужыну жыватворны крыж. О, як мне часам прагнецца ўваскрэснуць у тага свеце, у які не веру, дзе містыка і тайніцы твае са мной няхай да веку застануцца у вандраваннях па чысцы і раі, а лепш усё ж па пекле, цікавей. Я не ўваскрэсну, а вось ты ўваскрэснеш. Полацк заўсёды быў для мяне такім культавым горадам, адкуль всё пачыналася, адкуль пачыналася Беларусь, гісторыя Беларусі, дзяржаўнасць Беларусі. Тут мне лепш за ўсё, я пачуваю сябе менавіта ў Полацку. Толькі Полацак наш даражэй нам за ўсе у сваёй панадзвінскай красе. У Полацку был абвешчан конкурс на гімн. І ў конкурсе перамагла адна жанчына, якая ў музычнай школе музыку выкладае, але яна не ўлічыла ўсе ўмовы конкурса. Яна напісала тэкст да гімна на рускай мове, а трэба было па-беларуску. І ён не задавальняў гэты тэкст і журі, і гарадскія ўлады. І от мяне папрасілі ось на гэту мелодыю напісаць новы тэкст. І літаральна у мяне был просто один вечар і одна ноч. Гарадоў на зямлі шмат прыгожых стаіць, кожны з тых гарадоў можна шчыра любіць, толькі Полацк наш даражэй нам за ўсе у сваёй панадзвінскай красе. Меня часам пытаюцца, як улады горада все ж не пабаяліся, чтобы я напісаў менавіта тэкст, бо я ніколі не быў такім прыдворным паэтам, нейкім лаяльным паэтам. Я думаю, што у улад горада было разуменне, што тэкст павінен быць прафесійны, што гэта павінен быў зрабіць прафесійны паэт, што гэта пішацца не на адзін дзень, не нават не на 10 гадоў. І тое, што ўсё ж я не ёсць якімсьці палітыкам, я не ўдзельнічаю ў якіхсьці палітычных кампаніях. І таму, напэўна, што улады палічылі, што, магчыма, і я магу это зрабіць. Два скрыпачы праз поле ваенных дзеянняў. З руінаў філармоніі у ціхае будзем бягуць. Нарэшце адзін з іх падае, паранены, другі вяртаецца, узвальвае на плечы першага і пачынае яго цягнуць. Першы доўга трывае боль, а пасля пачынае трэнас. Сымон, Бог з табой, якога хрена? Сымон, твая каханая здраджвала табе са мной, цяпер, каб здрадзіць ізноў, вярнулася да цябе, скажы шчыра. Думаеш ты, сапраўдны мужчына, бо мужык даўно з цябе выпарыўся, знік у кірунку нябёсаў. Урэшце рэшт ты няправільна трымаеш смык, ты няправільна мяне нясеш. Мы маглі б быць з табой кім заўгодна. Мы маглі б быць зусім не музыкі, калі б не гэты пракляты бліц, крых, распачаты імперыяй. Мы не бярэм удзелу ў вайне і кааліцыі напляваць, як мне цяпер баліць. Галоўнакамандуючы не мае музычнага слыху, таму як дырыжэр ён ніякі. Ён ніколі не ўчуе вайну, ўсё супраць нас, Сымоне, і нашы з табою шанцы нуль. Сымон, кінь мяне проста тут, дзеля нашых сыноў. Я такі, ведаеш, я выкараскаюся ізноў, ты слабак, Сымон. Таму ты мусіш бегчы адзіны і сына свайго абдымі і скажы, што ён мой сын. Ты мамчын сынок, Сымон. Чулася наўздагон. У сваёй пісьменніцкай практыцы я карыстаюся замест, скажам, слова камп'ютар, я кажу асветар. Замест мабільны тэлефон далькажык. Далькажык, даль і каш. Кажы далёка, сонейка, мяне прасвечвай аж да самага, да донейка. Так завяршаецца мой верш Хвалебная песня навасловам, і гэты верш уключаны ў школьную праграму. Ён уведзены ў падручнік для чытання у восьмым класе. І таму словам «далькажык» карыстаюцца школьнікі, карыстаюцца студэнты, увогуле карыстаецца моладзь. І я, як стваральнік гэтага слова, маю надзею, што слова ўсё-такі увойдзе ва ўжытак, увойдзе ў слоўнікі. І, звяртаючыся да вас, паважаныя тэлегледачы, я прашу, карыстайцеся словам «далькажык». Гучыць па-беларуску. Но вы не имеете права разбирать телефон, потому что вы находитесь в домашнем аресте. Да? Алло, да. Синтия. Какая Синтия? Это Синтия, немецкая журналистка, помнишь ее? Синтия. Скажи, да, поблагодари Синтию, скажи, что не могу говорить, потому что нахожусь под домашним арестом. А я вам все расскажу. Я все знаю. А вот Синтия спрашивает, понимал ли ты, что это опасно? Ну, понимал, конечно, понимал. У нас же людей в тюрьму сажают только за то, что они хотят свободных выборов. Так мой муж решил, нельзя с этим мириться. Он лидер движения «Говори правду», он мог уехать. Но он остался, чтобы быть со своим народом, страдающим от диктатуры. Теперь ему грозит суд и тюремное заключение. Но он ничего не боится. Синтия, скажите, а если вы простых людей не понимаете, зачем вы тогда звоните? Это как-то нечестно, это как-то одни слова. Ну, вам наплевать на нас? Ну, так и скажите, что вам наплевать. Ну, это как-то у нас людей мучают, понимаете? Не где-нибудь там в Африке, а здесь прям в центре Европы, а вам наплевать. Ну, вам пофиг все. Ну, так и скажите. Оля, что Оля, вам они всё много равно. для нас хорошего делают. А Скажи что они спасибо. сделали для нас? Что они для нас хорошего Синтия, делают? спасибо! Спасибо! Что они сделали для тебя, для Беларуси? Вот что они сделали твоему Западу вообще? Лишь бы только с Путиным не ссориться, а то газ и нефть отрежет. Ой, да ладно, Синтия, вам вообще, кроме вашего йогурта и мюсли на завтрак, вообще ничего не надо. Я не знаю, про себя я анекдоты не читал, но если Кисель когда-нибудь приедет и скажет: «Александр, ну вот про вас там анекдот какой-то». Говорю: «Хорошо, ну давай, какой анекдот?» Знаете, сразу скажу, что я очень плохо запоминаю анекдоты. Вот Не мне. надо? Ну расскажи давай. Давай рассказывай полностью, ничего не сокращая. Обама, Медведев и Лукашенко оказались в одной лодке после авиакатастрофы. И все с понтами, и никто не хочет грести. Ну, Обама говорит, ну, мы сверхдержава, уж понимаете, тут мы над всеми. То же самое Медведев, ну, мы тоже Россия. Ядерная держава. Ядерная держава. Ну, давай ты, Лукашенко. Говорит, да нет, ребят, давайте мы проголосуем. Вот проголосуем, как будет, так будет. Проголосовали, в результате меняется картинка анекдота, Буш гребет, ой, Обама гребет, Медведев гребет, а Лукашенко сидит. И Обама говорит, слушай, Дима, кажется, он нас наколол. Нас тут только трое, а за нем проголосовало четверо. Вы сами просили. Виктор Лупасин. Баляда велічы. Салют, антынародныя артысты. Усе вы, голубочки, тут харысты. А вось вам сольны голас салаўя, які праб'е любыя экскрэменты, што панаклалі гора канкурэнты. Камандаваць парадам буду я. Гора-парадысты, па барабане вашыя юрысты. Радзіма дарагая ўся моя. Я на кані, вучыцеся, студэнты. Я дам магчымасць пакідаць каменты. Камандаваць парадам буду я. Няхай абсцёбваюць мяне раз 300, няхай малююць карыкатурысты, што я пачварына агідная. Схавайце па кішэнях аргументы, бо вы ж не донары, рэцыпіенты. Камандаваць парадам буду я. Так што, ну-ну, давайце мне парады, як вы б арганізоўвалі парады. Але ж мы людзі розныя пароды. Камандаваць парадам буду я. Вось у мяне выходзіла кніга под назвай «Прыкры крык». Вось то яе забаранілі, значыцца, ладзіць прэзентацыю ў кнігарні, хоць у кнізе як такіх палітычных вершаў няма, а ёсць вершы, ну я нават не ведаю, палітыка гэта ці не, но з рагаткі я прыцэліўся ў варону, а трапіў у міністра абароны. Варонаў шмат, міністраў мала. Даўно мне так не шанцавала. За вершы ў турме сядзеў толькі Славамір Адамовіч. Вось. Верш меў такую яскравую назву «Убей президента». І гэта было так дастаткова смела, правакацыйна. Яму нават давялося праседзець у турме каля году. Убей президента. Убей эту сволочь, которая так гнусно топорщит усы над нашими все же просторами, над ликом родимой красы. Чем можешь, убей, не раздумывай, возьми автомат или топор и вскрой эту голову умную и выбрось клоаку, как сор. Убей же врага, чтобы молодость твоя не осталась в дерьме, чтоб край наш воспрянул с гордостью во славе, а не в ярме очищенный. Дом белорусский наш, проветренный, солнцу представленный, он будет закрыт для усатых Саш, но миру свободному явленный. Мое отношение личное к данному, не называемому здесь в этом стихотворении персонажу, оно было настолько велико, что я мог только по-русски, в русском языке, мне, как мне кажется, хватало таких резких слов, значит, междометий даже. И он, как существо, которое возглавило, стало первым президентом моей страны и лидером моего народа, оно не признает за белорусским языком тех же прав, как и за русским или за другими языками. Поэтому я именно на этом ему одному понятном языке, я не сомневаюсь, что это единственный язык, который более-менее понимает. Вот. Я и написал, и адресовал ему вот это стихотворение. Я Владимир Некляев. Родился 11 июля 1946 года в Сморгонь, Гродненская область, в обычной семье. Виновным себя я не признаю. Статья, по которой меня обвиняют, организация действий, грубо нарушающих общественный порядок, но это смешно просто. Будь, так сказать, не партизаном, да, а полицаем. Ну, потому что партизанов повесят, там, и деревню его сожгут, а полицай целый, сыт, и семья его целая, сыта. Не будь героем, это нам цивилизация говорит. Вот. Главное твоя жизнь. Не сопротивляйся и будешь цел. Сопротивление опасно. Я не хочу быть пупом земли. У земли без мяне хапае пупоў. Я хочу быть пупом неба, паветранай ямай и черной диркой быть я хочу. Там болей воли, болей свободы там. Уявіце, Я і мае пупы, і пупы пупоў маіх глядзяць на вас з неба. Ніхто не схаваецца ад іхняга пільнага позірку. Не, гэта не я раствараюся ў аблоках, гэта аблокі раствараюцца ўва мне. Цяпер кожны, хто патрапіць пальцам у неба, патрапіць у мяне, і ў мае пупы, і ў пупы пупоў маіх трапіць ён, а я нават не адчую. Што? Вы не верыце ў маё ўсепупейшае пупства? У маё найпаўнейшае, найпупоўнейшае пупейства? У маё архіпуповае пупенства? Тады спытайцеся ў таго, хто зламаў палец аб неба. Воля, добрый дзень. Гэта Владимир Орлов. Воля, я ў такой справе звоню. Тут здымачная група чэшскага тэлебачання робіць фільм пра беларускіх паэтаў. В этом фільме яны чытаюць самі свае вершы. Ну, натуральна, паколькі Володя не можа прачытаць, у іх такая просьба, можа быць, вы б прачыталі перад камерай яго верш. Не будете. Ну, я таксама скажу так. Добра, Воля. Як ён пачуваецца? Угу. Ну, прывітанне яму тады. Вось. Угу. Шчасліва вас са святамі. Яна не хоча чытаць пакуль што, таму што яна спадзяецца, што, можа быць, ён выйдзе на волю пасля суду і зможа сам это зрабіць. Ну. Адно спадзяюся, што ўсё-такі людзі пачнуць разумець, пачнуць вывучаць сваю гісторыю, пачнуць разумець сваю культуру, ганарыцца сваімі геніямі, а не шукаць геніяў недзе там далёка. І тады, само сабою, вернецца і святыя адносіны да мовы, і паважлівыя адносіны да сваіх талентаў, і адпаведныя адносіны да сваёй культуры, тым больш, што ў гісторыі чалавецтва нешта падобнае было. Некалі хацелі вынішчыць у чэхаў чэшскую мову, а яна сёння, як кажуць, квітнее. Некалі адбіралі мову у габрэяў, а цяпер яна абсалютна сябе адчувае добра у Ізраілі. Так што паразумнеем, памудрэем, і тады нам стане сорамна за тое, што было так, як сёння у нас ёсць. Satisfaction, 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 satisfaction. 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 Push me and then just hurt me. You are the get my satisfaction, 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 satisfaction. No, a tam mogą być stopy namalowane, rozumiesz? Dawaj, dawaj mi to. Усім, усім, усім! Ад нас усіх, усіх! Телевизором, пожалуйста. Дякую, дякую, дякую. Телекамерам подойдите, пожалуйста. Как вы чувствуете себя? Добре, дякую. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! І тое, што пра Беларусь, пра людзей, пра нас, пра беларусаў, пра якіх Праз усё жыццё самі нашы літаратурныя геніі Купала, Колас казалі з жалем, з болем у сэрцы, шкадуючы і нас, і саміх сябе. Раптам падумалі людзі, якія ведаюць, што такое свабода, ведаюць, што такое змаганне за свабоду, і праз тое сталі нашымі паплечнікамі, гэта зарука таго, што з турмы выйдуць не толькі вязні, якія сёння там, а выйдзе з турмы уся Беларусь. Жыве Беларусь! Жыве! Подойди сюда ко мне. Ты понял где? Калі я прачынаюся на світанні, мне не хапае часу на тое, каб даведацца, хто перамог. Калі я падпальваю сваю першую цыгарэту, мне бракуе паветра на тое, каб зысціся ў кашлі. Калі я п'ю першы ранішні кубак кавы, дык не кладу цукру, бо калоцяцца мае рукі. Але не істотна гэта, але не істотна. Калі ў дзень я скошаным полем іду, мне не хапае асфальту, каб пабачыць, як варыцца паветра. Калі я гляджу на аблокі, мне бракуе вострых суворых формаў, каб адарвацца ад сваіх думак. Калі я стаю пры дрэве, дык чакаю колькіх кропель дажджу, бо мне сумна ў адзіноце. Але не істотна гэта. Але не істотна. Калі я засынаю ў ложку, мне не хапае тваіх уздрыгванняў, каб адчуць вастрыню быцця. Пытанне для нас, як літаратараў, мастакоў, творцаў, што мы сёння проста не разумеем, з чым і за што мы змагаемся. Часам мы наіўна мяркуем, калі выходзім у прастору палітычных дыскусій, што ў нас проста ўсё спазнілася, і мы ўсё яшчэ ў камунізме альбо савецкай сістэме. І што задача простая пазбыцца ўсяго гэтага. Але мне здаецца, што праблема Беларусі якраз адваротна. У тым, што мы ўжо даўно патрапілі ў самае сэрца дзікага перыферыйнага капіталізму. Капіталізма, якому вся гэтая высокая культура, па сутнасці, да аднаго месца. Мне здаецца, для перыферыйнага капіталізма краіны кшталту Беларусі не маюць увогуле права на сваю высокую культуру. Высокая культура – гэта тое, што заўсёды мусіць застацца в Парижах, Берлінах, Нью-Йорках. Нам жа застаецца толькі Макдональдс.